Кастусь Калиновский был лукашистом. Солидарность с мужиком. То есть самые высокие шансы выжить – это у Северной Кореи. Белоруссия должна быть для белорусов. Стреляй, я готовы померти. Лукашенко – это бацька-заснавальник сучасной белорусской незалежной конкретно нации. Мы будем говорить про национальную Мы идею. живем в мире наций. Место белорусов у сусвете. Циником выступаю здесь я. Ідея X на Єврорадіо. Вітаю усіх слухачоў Еўрарадыо. В эфіры чарговы выпуск праграмы «Ідэя X», праграмы, падчас якой мы працягваем шукаць, прамаўляць, намацаваць беларускую нацыянальную ідэю. Як звычайна, вядучыя ў студыі Максім Гаруноў і Зміцер Лукашук. Наш сённяшні госць, філосаф, палітолог, эксперт аб'яднання «Белая Русь» Пётр Пятроўскі. Добрый день, Пётр. Добрый день. Пётр, а вот ці варта нам с тобой разважаць про нацыянальную ідэю? Я ні в якім сэнсе не прыніжаю твае здольнасці пафіласофстваваць, а просто сыходзіш з таго, што вось ты ж прыхільнік Александра Григорьевича Лукашэнкі. Александр Григорьевич у свой час сказаў: ну, не дараслі мы яшчэ да нацыянальнай ідэі. Калі не дараслі, дык пра якую нацыянальную ідэю разважаць? Ён меў на увазе не нацыянальную ідэю, а ідэалогію. Ён все чакаў, калі гэта ідэалогія аформіцца які-небудзь такі фундаментальны, цэласны, базавы тэкст, і яму шмат якія варыянты гэтых тэкстаў прыносілі, але гэтыя варыянты тэкстаў, шмат якія, в прынцыпе, выдадзены на сённяшні дзень, але яны не уяўляюць сабой такую цэласную мадэль, якая бы тлумачыла існаванне беларускай нацыі і дэманстравала якую-небудзь беларускую мару. Хаця, на мой пункт гледжання, выдумляць і казаць, што вось нам патрэбна увасобіць штосьці вось такім фундаментальным накірунку, можа і не трэба, бо трэба проста чытаць класікаў. І каб зразумець беларускую нацыянальную ідэю, напэўна, трэба звярнуцца да такіх прадстаўнікоў, як будзіцеляў, можна так сказаць, бацькоў-заснавальнікаў беларускай нацыі, як, напрыклад, Багушевіч, як, напрыклад, гоманаўцы, Антон Луцкевіч, Александр Цвікевіч, Зміцер Жылуновіч, якія, ў прынцыпе, аформілі гэтую ідэю, і яна увасабляецца ў двух рэчах. Першая – гэта сацыяльная справядлівасць, і другая – гэта рэч – нацыянальны суверэнітэт. Калі мы паглядзім на таго ж Багушевіча, ён выхадзец шляхты быў. І ўвогуле дзесьці, шмат хто па-рознаму лічыў, палітычная сфера, інстытут рабіў даследаванне, дзесьці ля 30-40% тых удзельнікаў нацыянальнага руху былі шляхтай. Але самае галоўнае, што яны зрабілі, яны ж не прапагандавалі шляхецтва, яны прапагандавалі якраз салідарнасць з мужиком. Яны фактычна адмаўляліся ад гэтага шляхецтва і казалі, што трэба злучыцца у адзінай вось гэтай супольнасці беларускай нацыі, беларускага народа. У Багушевіча вядомыя строкі «Маліся ж, бабулька, да Бога, каб я панам ніколі не быў». Пан – гэта фактычна абраза была, гэта дэманстрацыя іншага сацыяльнага стану, слою. Яго вядомы твор «Немец», дзе канкрэтна высмеяў мяшчанскі дух гораду. І вось сённяшняя сітуацыя, калі мы паглядзім, гэта тая ж самая праблема. Існуе большасць беларускай нацыі, але існуе частка інтэлігенцыі гуманітарнай і так званы сярэдні клас, які эстэтычна, ментальна не прыймае дзеючую ўладу. Прынцыпе, таксама, як тады ментальна беларускі селянін не прыймаў вось гэтую нараджаючуюся капіталістычную, якая перараблівалася з феадальнай рэчаіснасці, вёў барацьбу з ёй. І другая рэч – гэта самастойнасць.
Нашыя сучасная большасць інтэлігенцыі, той пратэстуючай інтэлігенцыі, яны імкнуцца запазычыць вось гэтую ліберальную буржуазную дэмакратыю заходнюю і увасобіць яе тут. І вось гэта не самастойнасць, гэта барацьба з вось гэтай салідарнасцю і справядлівасцю ў нашым грамадстве, яны ёсць вось гэтым выбухам бунта супраць Лукашэнкі, таму што Лукашенко сваёй воляй прымушае бізнес, давайце падаткі, давайте будем такими солідарнымі з усімі слоямі нашага грамадства. У нас будуць дзяржаўныя сацыяльна арыентаваныя прадпрыемствы, якія максімальна будуць людзей браць на працу, каб не было беспрацоўя, але гэтая частка грамадства, гэты сярэдні клас супраць гэтага. Яны хочуць, наадварот, менш падаткаў, зліквідаваць гэтыя прадпрыемствы, зрабіць паноўнай уласную культуру і вельмі грэбуюць ось так ментальна да той беларускай большасці, якая існуе. Пётр, я выбачаюся, калі ўсё ж таки абапірацца ў пошуках нацыянальнай ідэі на класікаў, вот што вы і зрабілі, але вы ўзялі толькі два складнікі з іх нацыянальнай ідэі, вось сацыяльная справядлівасць тая ж самая, але у іх было іншае. Па-першае, яны ўсе звярталіся да сваіх суайчыннікаў па-беларуску. Не ўсе. Большасць. Вось я вам зачытаю просто тыя, хто зрабілі першы маніфест увогуле за незалежнасць Беларусі. Газета «Гоман», Хаім Ратнер і Александр Марченко на расійскай мове. Долой эксплуатацию, мы желаем управлять собой, долой чужие руки, Белоруссия должна быть для белорусов, а не для чужих элементов. Довольно нам подчиняться сильнейшим и ждать, когда они нас поворотят направо или налево. Мы сами должны завоевать себе свободу, не возлагая надежду на других. Добра, гэта адзін. Усе, з каго вы пачалі, Богданович, Багушевич, Луцкевич, яны звярталіся па-беларуску да людзей. Потым, я мужик, я беларус, так, а не рускі са знакам якасці. Я гонар маю, людзьмі звацца, гэта пра тое, што і знайсці свой пачэсны пасад між народамі, калі ўжо цытуем, што да цябе ставяцца з павагай, што ўсе твае правы выконваюцца, што ты маеш свае правы і гэтак далей. Ці ўсё это падыходзіць такая нацыянальная ідэя з усімі гэтымі складнікамі, вот якія і вы агучылі, і я дадаў да дзеючай улады? Па-першае, калі мы кажам пра гонар, маецца на ўвазе не гонар індывіда, як ліберальным супольнасці, а гонар беларуса. Часткі. Беларус не індывід? Гэта розная рэч, гэта як прадстаўніка супольнасці. Калі мы кажам пра беларускую нацыянальную ідэю і рэч, то там маецца на ўвазе эмансіпацыя не індывіда, а эмансіпацыя супольнасці. А супольнасць і індывід, вось гэта розніца паміж лібералізмам такім атамарным і вось гэтым нацыяналізмам, калі хочаце, яна фундаментальная, таму што там супольная вышэйшая за прыватная. Другая рэч. Беларуская нацыя з самага пачатку фарміравалася не на лінгвістычнай прыкмеце. І гэта мы бачым і Доўнар Запольскі, калі мапу маляваў БНР, там все кажуць, што Берасцейшына, не класічнай беларускай мовы, так 100%, да не класічнай беларускай мовы адносіцца, мякка кажучы. Другі момант, гралі вельмі вялікія геапалітычныя фактары. І трэці момант, тут мы кажам пра вось такую рэч, як рэч вось індывідуалістычную, так? Антон Луцкевич, берем класіку, у ёй ёсць вельмі добры твор, такі творы, які аналізуе дзейнасць Каліноўскага, называецца «Дыктатар Літвы». І ён прямо кажа, што вось Каліноўскі, ён
паказаў дулю і белым і чырвоным і выказаў такую краёвую народніцкую ідэю самастойнасці зямлі, таму што ён, в прынцыпе, праз дыктатарскія свае памкненні ён імкнуўся менавіта не прыстасавацца да плыняў, а навязаць сваю канкрэтную ідэю. Вось. Пагэтуль я б тут не пагадзіўся. Заўжды сацыяльнае было вышэйшае за прыватнае, за індывідуальнае. І па-другое, так, была плынь, якая імкнулася да дэмакратычнасці, але яна прайграла, яна прызнала. Той жа Александр Цвікевіч, беларуская канферэнцыя, далучэнне да БССР, прызнанне патрэбы дыктатуры пралетарыяту, той жа самы. Гэта таксама ўсё было прызнана. Пагэтуль я тут не пагаджуся. Пагэтуль і больш за то я хочу сказаць. Сучаснасць. Калі ўжо мы сучаснай мовы будзем казаць, ёсць такое разуменне надзвычайнае становішча. І калі і ў паліталогіі ёсць нават вучэнне пра дыктатуру, і суверэнная дыктатура, і камісарская дыктатура. Дык я вось яго ў 15-м годзе, друкуючы адзін артыкул, развіў наконт вучэння о надзвычайным геапалітычным становішчы, дзе без дыктатуры, без жорсткай цэнтралізаванай улады мы не зможам атрымаць ні нацыянальны суверэнітэт стрымліваць, ні сацыяльную справядлівасць. І як мы бачым, возьмем краіны еўрапейскага партнерства, акрамя Беларусі, усе краіны маюць якісь тэрытарыяльныя спрэчкі, маюць унутраныя слабасці і шмат іншага. Акрамя, напэўна, толькі Азербайджану, і то там аўтарытарная сістэма. Вось прыклады. Надзвычайнае геапалітычнае становішча, моцны катэхон, утрымліваючы, дыктатар, які можа жорсткім парадкам сваім утрымліваць незалежнасць, суверэнітэт краіны. І больш за тое, як толькі у нас 9 жніўня ўсё пачалося, Фёдор Лук'янаў, расійскі кіраўнік экспертнай рады па абароне, заяўляе, што постсавецкім краінам зараз патрэбна яшчэ будзе даказаць, ці маюць права яны на незалежнасць, ці не. І гэта было не проста так сказана, на мой пункт гледжання. То есть без диктатуры нет Беларуси. На сучасным этапе, больш за тое, на этапе сучаснай геапалітыкі, дзе Беларусь знаходзіцца паміж моцным захадам і моцным усходам, якія маюць свой пункт гледжання на дадзеную зямлю, а гэта так званыя смаленскія вароты, самы лёгкі раўнінны шлях з захаду на ўсход, з усходу на захад. Так. І без гэтага мы не зможам без дыктатуры, без жорсткай вертыкалі ўлады існаваць як суверэнная дзяржава у цэласным сэнсе слова. Не проста мець сцяг, герб, гімн, там, тэрыторыю, але калі тут усім заправаджваюць там іншыя людзі. А калі ў нас маецца суверэн, які ён прымае рашэнне, нягледзячы на лабістаў, нягледзячы на ціск звонку, ён з'яўляецца галоўным, ён можа ў тым ліку ўтаймаваць любы бунт. Вось. Можа гэта гучыць па-феадальнаму, можа гэта гучыць не так, як прынята ў ліберальных буржуазных дэмакратыях, але сёння гэта тренд. Эрдаган у Турэччыне, Трамп у Злучаных Штатах Амерыкі, Орбан у Венгрыі. І я думаю, што гэты тренд будзе нарастаць, бо змяняецца геапалітыка, змяняецца рэчаіснасць. У нас цяпер не біпалярны, ужо нават не аднапалярны свет становіцца, у нас як мінімум крызіс аднапалярнасці. І я думаю, што чым больш жорсткая цэнтралізаваная салідарная дзяржава, тым большы шанец у гэтай дзяржавы выжыць у тых складаных летуценнях, вірах, у якія мы сёння маем. То есть Путина не назвал, ты заўважыў? Боится. Не, я не боюся, просто я лічу, што Путін, калі хаце пра Путіна, Путін гэта чалавек не дыктатарскага тыпу. Ён шукае заўжды... Это хорошо или плохо? Гэта не добра і не дрэнна. Просто гэта ён чалавек той расійскай сістэмы, якая усталявалася ў канцы 90-х, пачатку нулявых гадоў. Гэта мадэратар унутраных вежаў Крамлю. Вось і ўсё.
Як мы павінны разглядаць Пуціна? Хоць сродкі масавай інфармацыі імкнуцца яго прадэманстраваць як сапраўды моцнага аўтарытарнага лідара, на што ёсць запыт у расійскім грамадстве. Смотрите, вы сейчас описали, что сейчас во всем мире кризис, и кризис требует чрезвычайного положения, требует диктатуры на местах. И те страны, у которых диктатура сильна, там, где есть, ну, чуть ли, как вы говорите, не феодальный суверен, а вот у этих стран больше шансов выжить, правильно я понимаю? То есть самые высокие шансы выжить – это у Северной Кореи, правильно? Ну, яна як мінімум выжывае, дарэчы, 20 з лішнім мільёнаў, калі адкінуць вось такія буржуазныя ідэі пра забеспячэнне базовага там харчовага ці спажывецкага раю, то Паўночная Карэя – это самая суверэнная краіна. Ну, большасці, калі мы кажам пра такія рэаліі нашы, ну, давайте паглядзім пра Кітайскую Народную Рэспубліку. Кітайская Народная Рэспубліка сёння зрабіла выклік ліберальнай буржуазнай дэмакратыі чым? Тым, што яна сказала, што правы чалавека з'яўляюцца непастаяннай канстантай, што наданне правоў чалавеку залежыць ад ягонага рэйтынгу, а ягонай салідарнасці ў грамадстве, што падлічваецца адпаведнай аперацыйнай сістэмай, штучным інтэлектам. І зараз яны гэта увасабляюць у жыццё. Больш за тое, туды, куды яны прыходзяць з інвестыцыямі, яны таксама гэтую мадэль будуць прыўносіць, хутчэй за ўсё. Мы можам яе чакаць у тым ліку ў Беларусі. Што гэта за мадэль? Вось я, Пётр Пятроўскі. Я ведаю, што калі я буду неправільна траціць грошы, піць, паліць там, то ў мяне будзе абмежаванне ў маіх правах. Калі я буду, наадварот, альтруістычна сябе паводзіць, то тады ў мяне павялічваюцца шансы па кар'ернай службе і шмат-шмат па іншым чым. Я ведаю, дзе мне будуць плюсы, дзе мне будуць мінусы. І ў мяне ёсць выбар ісці па адным шляху ці ісці па іншым шляху. Гэта якраз сістэма, ну, такая кнуту і перніка. Пры гэтым яна не адмаўляе правы чалавека, яна робіць іх інструментальнымі. И, в общем, вот это и есть та модель, к которой Беларусь должна стремиться, которую должна Беларусь принять. Вы ведаеце, я лічу, што гэта мадэль не горшая, чым ліберальная буржуазная дэмакратыя, а судзячы па яе большай гнуткасці, такой персаналізму, індывідуальнаму падыходу, яна больш новая, адпаведная часу, бо ліберальная буржуазная дэмакратыя – гэта сістэма, якая стваралася ў канцы 18 стагоддзя. Яна падзяляла свет на белае і чорнае, на феадалаў і буржуазію, на правы чалавека і адсутнасць правоў чалавека. І вось гэты падзел на чорнае і белае ён не заўважыў адной рэчы, што нельга ўсіх мерыць аднім мерылам. Вось, што павінен быць больш складаны падыход, але цэнтралізаваны, і што павінна быць рэальна дыктатура гэта не горшая і не добрая, гэта інструмент, які ў нашай сітуацыі, калі мы кажам пра Беларусь, ён пацвярджаецца надзвычайным геапалітычным становішчам, а б, нашай сацыяльна-эканамічнай мадэлю і імкненнем большасці да яе, трэба так казаць. І в, тымі рэаліямі, якія прыйшлі ў нас пасля 15-16 года і усіліліся з каранакрызісам. Яны будуць узмацняцца. Вось. То есть некалькі фактараў. Вось. Але калі мы кажам пра гэтую мадэль, мы кажам пра тое, што у нас ёсць прынцыпы, на якіх фарміравалася беларуская нацыя. Сацыяльная справядлівасць, салідарнасць усіх грамадзян і нацыянальны суверэнітэт. Пакуль мы не змаглі здзейсніць тое, што не змаглі інтэграваць з усход з захадам, то есть кантынентальную інтэграцыю зрабіць, каб гэтыя супярэчнасці паміж захадам і усходам на нашай тэрыторыі знівеляваць. Надзвычайна геапалітычнае становішча мы не прыбралі. Сацыяльныя супярэчнасці мы не прыбралі. Больш за тое, дрэнная кан'юнктура сусветная нам дыктуе наадварот, што спадарства ідзём да дыктатуры разам. Але вот Давай дорисую просто, чтобы картина была полная. Значит, для того, чтобы Беларусь выжила, ей необходима диктатура.
А Александр Григорьевич – это хороший диктатор, ну, в том смысле, что он справляется Подыходящий. с задачами диктатуры, задачами диктаторскими вполне себе. Значит, следующий шаг, да, идеалом, горизонтом, к чему нужно стремиться, это Северная Корея. Нет, но Китайская Народная Республика. Я говорю Северная Корея, но с китайской начинкой. Имеется в виду, вот там вот это есть, как вы сказали. Я бы не сказаў Паўночная Карэя, я пра гэта не казаў, я просто казаў, што гэта адзін з мажлівых шляхоў, але я не даваў яму ацэнку для беларускіх рэаліяў. У беларускіх рэаліях Паўночная Карэя немажліва, бо мы не маем як мінімум выйсця да мора. І гэта важны геапалітычны фактор. Таму если бы был выход это уже былі б іншыя размовы, і тут мы можам маляваць штосьці, але тады б у нас было б іншае геастратэгічнае значэнне, і мы мелі б больш шырокія мажлівасці. А тут я б усё ж такі паглядзеў бы на іншых партнёраў Кітайскай Народнай Рэспублікі, у Цэнтральнай Азіі, у тым ліку, напрыклад, Узбекістан, як развіваецца, паглядзеў бы, як развіваюцца іншыя краіны, там, Лаос той же самы, як у яго ўкладаецца. Канешне, можа, там зусім іншая рэчаіснасць, але тут будзе рэчаіснасць беларускай такой заходняй спецыфікай. Я думаю, што кітайскі шлях, Турэччына он згодны, Эрдаган згодны браць вось гэтую мадэль сацыяльна-крэдытнага рэйтынгу сабе на ўзбраенне. А туркі з ним согласятся, нет? Ну, ведаеце, гэта пытанне. Гэта, канешне, пытанне, і ці ўстаіць Эрдаган. Але пакуль Эрдаган дэманструе, што краіна ягоная, Турэччына, з такой геапалітычна полностью падпарадкаваны захаду краіны становіцца рэгіянальным цэнтрам сілы, які гуляе ў сваю гульню. Яна замацавалася ў Закаўказе, яны замацаваліся зараз шмат у чым на Балканах, спрабуюць замацавацца ва ўкраіне, зона вольнага гандлю з Украінай. І гэта не дрэнны варыянт. Хоць для Беларусі 9,5 мільёны гэта варыянт недасяжны, таму што прырост насельніцтва ў Турэччыне ў год это 1 мільён насельніцтва. Яны за 20 гадоў 60 до 80 мільёнаў рост насельніцтва атрымалі. Гэта нам можна проста мроіць пра гэта. Але тое, што мы можам пры дапамозе жорсткай унутранай палітыкі і палітыкі, я б назваў в сувязі з сучаснымі вірамі такой еўразійскай гаманеврировання. То есть у нас ёсць Турэччына, у нас ёсць Кітай, у нас ёсць Расія, і мы паміж імі маневрируем, тому што еўразійскі рынок это самы вялікі рынок кантынентальны з усіх іншых рынкаў, калі мы так кажам. І тут мы нікуды не зыдзем, а ў развязу мы патрэбны толькі пры змене нашай сацыяльна-эканамічнай мадэлі, палітычнай мадэлі. А вот эти вот фотографии избитых во время вот этих вот акций в Минске и вот эта информация о том, что вроде бы как уже есть 4 человека убитых, но погибших в ходе этих всех, это все такие, ну, как это назвать-то? Это все, в общем, такое следствие, ну, как бы необходимые жертвы для того, чтобы Беларусь продолжала существовать. Ведаеце, я б немножко по-іншаму гэта акрэсліў, таму што, ну, вот глядзіце, у нас, калі былі вось гэта 10, 11, 12 жніўня гэтыя дзеянні, гэта даволі мяккая і неадназначная паводзіна ўладаў. Чаму? Таму што былі дзеянні, якія напрямую парушалі заканадаўства рэспублікі. С чьей стороны? З боку пратэстоўцаў. Яны як мінімум выйшлі на... Со стороны граждан или со стороны государства? З боку пратэстоўцаў, я ж скажу. Граждан. Ну, часткі граждан. Невялікай. Есть, то есть были граждане, то есть среди протестующих были те, кто не являлся гражданином. Ну, і там былі ў тым ліку замежныя грамадзяне. Их было много.
Даволі шмат было затрымана, калі казала амбасада России, падлічвала там некалькі соцен было расійскіх грамадзянаў затрымана, калі лічыць іх лічбы, якія яны падавалі ў Міністэрства ўнутраных спраў па вызваленні. То есть 300 гордых россиян в 2010 году приехали сюда для того, чтобы... Мы кажам пра 2020. 2020? Так. Вы Есть ж толькі што... Ну, я не ведаю, колькі іх было, я не падлічыў, але як мінімум амбасада Расійскай Федэрацыі падавала гэтыя спісы на вызваленне. І імі сам Лаўроў гэта абвяшчаў. Пытанне не ў гэтым, калі мы кажам. Пытанне ў тым, што гэта масавае мерапрыемства было незаконнае. У нас Конституция конкретно прописана, что любые массовые мероприемства павінны здзяйсняцца згодна закону. Яны не здзяйсняліся. Больш за тое былі, і гэтыя кадры таксама ёсць, спробы захопу і штурму пінскага Рауса, іншых адміністратыўных будынкаў, будаўніцтва барыкадаў. І тут уже дзейнічае закон о міліцыі. Я уже не раз выступаў, паказваў гэтыя артыкулы 26, 27, 28, калі фізічны гвалт прымаецца, калі спецыяльныя сродкі, калі вогнестрэльная зброя, калі бронетэхніка. З боку міліцыі, праваахоўных органаў. Чалавек прыйшоў на масавае незаконнае мерапрыемства. Гэта ці штраф, ці 15 сутак. Ён павінен зайсці. Калі ён не выконвае загад міліцыі, супраць яго павінна быць ужыта, што яго павінны затрымаць. Калі ён ужывае сілу супраць, гэта ўжо крымінальная адказнасць у яго ўзнікае. Калі ён ужывае спецсродкі, гэта ўжо масавыя беспарадкі 15 гадоў. То есть у нас закон канкрэтна гэта прапісвае. Адзінае, што дзяржава не зрабіла, трэба было ўводзіць каменданцкую гадзіну увечары, каб гэтага не было, і просто-напросто больш жорстка і адназначна дзейнічаць на гэты конт. Пётр, але ўсё ж такі, калі вот прапісаны, да, вот такія дзеянні ў заканадаўстве, выйшаў там штраф 15 сутак, не паслухаўся там яшчэ нешта, і гэтак далей, затрымалі. А дзе ў законе прапісана, што пасля гэтага можна збіваць у аўтазаку, збіваць у раус, трымаць у ізалятары у нечалавечых умовах? Ну, я вам так скажу, як мінімум, тыя людзі, якія хадзілі з коктейлямі Молотова... Колькі іх было? Ну, не было, але калі ёсць чалавека воля пайсці на незаконнае масавае мерапрыемства, але няма волі тое, каб падаць у суд пра тое, што яго там гвалтавалі, збівалі. Наколькі я ведаю, як больш за 600 заяў у следчы камітэт і пракуратуру з гэтай нагоды. Ніводны ў суд. І ніводны. А гэта ўжо следчы камітэт. Яны не могуць адразу ў суд падаваць. Могуць. Маюць права поўнасцю падаваць, калі цябе адсвечылі спецыяльныя органы. Калі ласка, ідзіце падавайце. Ніводна. Я вось за 1,5 месяца сустракаўся ля сотні калектываў працоўных. Добра, на каго ты будзеш падаваць у суд, калі яны ўсе былі ў масках, і ты іх і калі яны себе затрымлівалі, яны калі цябе затрымлівалі, яны свае імёны не называлі. На адпаведныя органы. Адпаведныя это какие? Якія? Хто ў нас затрымліваў? А невядома, зараз ходзяць і нейкія вот на... Чаму нейкія? Гэта аператыўнікі, якія ходзяць, і гэта ўсё зразумела. Всё у межах заканадаўства здзяйсняецца. Я не магу зразумець. Зміцер, я сядзеў на гэтым месцы. Тут спадар аб'яднанага штабу сядзеў. Я яго запытаў за 3 тыдні. Чаму вы не падаеце заяўку? 2001 год. Ганчарык быў на плошчы разам з пратэстоўцамі. 2004 год. Статкевіч з северынцам былі супраць рэферэндуму на пратэстах разам з пратэстоўцамі. 2006 год. Міленкевіч быў разам з пратэстоўцамі. 2010 год. Усе былі разам з пратэстоўцамі. Цяпер усе сидзелі ў аб'яднаным там штабе, давалі прэс-канферэнцыі, казалі, вось беларусы змагаюцца супраць фальсіфікацыі выбараў. Спадарства. Стоп. Калі беларусы так змагаюцца, а вы прыкрыліся беларусамі і сидзіце ў цёплых кабінетах, мне гэта што? Гэта адказнасць?
Лукашенко пры гэтым павёў сябе як мужик, як дыктатар, да, з аўтаматам. Ён, ведаеце, у чым павёў? Ён прадэманстраваў сваю волю да ўлады. Ён паказаў: я тут гаспадар, і я гатовы рызыкаваць сваім жыццём. Гатовы вы рызыкаваць сваім жыццём? І паставіць на кон жыццё сябе, сваіх блізкіх і шмат чаго. Чаму? Это игра такая? Ну... Гэта не гульня. Што такое ўлада? Ось Макс Вебер, я просто... Не, ну это просто вы сейчас с 19 века. Ну, а это что вы хотите? Это игра такая, кто, ну, как русская рулетка. Калі ідзе рэвалюцыйная сітуацыя, гэта не руская рулетка. Была революционная ситуация? Быў бунт, які мог бы перарасці ў каляровую рэвалюцыю. Был бунт? Канешне. Я лічу, што гэта быў бунт. Гэта быў бунт часткі сярэдняга класу і часткі інтэлігенцыі. Вот по подсчетам там вроде как от 100 до 200 тысяч людей выходило на улицу. Ну вось, а тут не мае значэння. Ну колькі ў Кыргызстане выходило людзей? І яны захапілі будынкі, навязалі свой парадак дня, прымусілі прэзідэнта зайсці ў адстаўку, змяніць увесь кабінет міністраў. Тут пытанне не ў колькасці, пытанне ў якасці. І пытанне ў тым, што ўлада, я працытую ліберала Вебера, гэта прымус, нягледзячы на супраціў. Дзяржава – гэта інстытут легальнага гвалту. І тут узнікае канкрэтнае пытанне. Калі вы так хочаце ўзяць уладу, а пратэстоўцы хацелі ўзяць уладу, яны абвясцілі яшчэ ў пачатку выбарчай кампаніі, што ў Рыгоровіча 3% вось гэты мем. Так ідзіце, ахвяруйце сабой. А ахвяраваць так не могуць. Не могуць. Чаму? Таму што яны сталі закладнікамі сваёй класавай прыналежнасці да сярэдняга класу, які мае вызначаны ўзровень камфорту мінімальны, за які ён не можа пайсці далей. І ён не змог пайсці далей. Вось тыя межы, у якіх ён увайшоў. І тут атрымоўваецца патавая сітуацыя. З аднаго боку, сярэдні клас рэальна мабілізаваўся, а з іншага боку ён больш нічога не можа здзейсніць. І уступаюць вонкавыя сілы і кажуць: давайте тут дыялог, давайте канстытуцыйную рэформу на свой лад праводзіць і шмат іншага. А власть принадлежит тому, кто готов рисковать своей жизнью. Ну, шмат у чым так. Калі мы кажам пра інструментарый і кажам пра тую рэчаіснасць, у якой мы існуем. И готов воевать, убивать в том числе. У тым ліку, ну вось я да того часу, як ішоў на вашу перадачу, перачытваў гісторыю пра скідальскае паўстанне 39-го года, калі можам згадаць. Дык вось менавіта ўладу браў тады той, хто мог весці барацьбу за яе. Калі ты не можаш весці барацьбу, і не абавязкова гэта могуць быць тым ліку вось гэтыя гвалтоўныя метады. Это вызначае час і вызначае та палітычная рэчаіснасць, у якой мы існуем. У адзін час гэта парламенцкія сродкі, пасля пазапарламенцкія сродкі. Ніводнага... Вы разумееце, усе крычэлі про фальсіфікацыі выбары, але нават іск наконт фальсіфікацыі выбараў нармалёвы ніхто не змог зарганізаваць і даць. Вот, ну, вот рэчаіснасць. Правильно вас понял. Вот в момент, когда, как вы считаете, здесь был бунт, Александр Григорьевич, взяв в руки автомат и выйдя перед Дворцом Незалежности, это называется, показал, что он готов за свою власть, как диктатор, воевать, готов поставить, как вы сказали, на кон свою жизнь, готов применять оружие. Я бы больше сказал. И он не только за сябе, а за той сацыяльны слой, ну, вот... за тых людзей, якія рэальна аказаліся ў першыя 3 дні пад моцным ціскам. Ну, і гэта рэальны факт. Я понимаю. Таму што людзі пачалі баяцца выказваць тое, што яны падтрымліваюць Лукашенко. Вось у мяне ў інстытуце людзі баяліся. На мяне там якісь-то паперы пачалі пісаць. Аказалася, што тых людзей, якія супраць Лукашенко ў маём інстытуце, 20%. І, в общем, яны дыктавалі першыя 3 дні. Я заходжу ў ліфт, а мне пачынаюць: вось ты такі-сякі, такой. Я кажу: ну, я-то чалавек, я кажу: ну, я сякі, што, а вы дзе? Там, я дома ўрада, нават на мяне і на каманду БТ захацелі прыгнуць 3 праграмісты з баравой.
И вот в этой ситуации Александр Григорьевич демонстрирует всем своим видом, что он готов к войне, готов к насилию, а буржуазно-интеллигентские толпы, которые здесь входят, как вы сами сказали, к насилию не готовы, потому что они не могут его применить, потому что они, как буржуа, привыкшие к шмату чым так, і больш за тое, яны не проста не гатовы прымяніць гвалт, яны, вось, я доўга думаў, ось, у якой рэчаіснасці яны існуюць. Яны існуюць шмат у чым у такой утопіі. Яны вераць у буржуазную ліберальную дэмакратыю. Яны вераць, што ёсць такая рэспубліка рай, умоўная, бел-чырвона-белы сцяг, парламенцкая дэмакратыя, шмат партыяў, лібералізм, і што гэта ўсё мажліва ў надзвычайным геапалітычным становішчы. Яны ввогуле не спрабуюць нават мысліць у рэальных катэгорыях. Яны вось думаюць, што выйдуць, ім патрэбна стварыць праніковыя умовы для барацьбы за ўладу. Нават тут. То есть вы сейчас обвиняете буржуа в том, что они не взялись за револьверы, за ножи, за гранаты? Я если бы они взялись, ну как бы по вашей логике, если они в самом деле готовы к войне за власть, то должны были вооружаться, как большевики, к примеру, вооружаться и тренироваться, и воевать воевать с Александром Григорьевичем тем же оружием, которое он демонстрировал всем. Глядзіце, па-першае, яны павінны былі зняць ружовыя акуляры з сваіх вачэй і падумаць пра рэальную праграму палітычную, якую яны хацелі прапанаваць, а не тое... Давайте мы сейчас уходим от темы. Мы якраз прыходзім Мы сейчас как раз про оружие. Вы сказали, что Александр Григорьевич продемонстрировал свою готовность умереть с оружием в руках, сражаясь за власть, и именно поэтому он обладает правом на власть. Не так я сказаў, што ён прадэманстраваў у той значнай... Страляй, я готовы памерці ці ўзяць таксама вілы і ткнуць у бок. Першае, што яны павінны былі здзяйсняць. Нет, здесь германское... Это гильянство, это 19 век, это очень... Вось, тут вельмі ўсё проста. Па-першае, апазіцыя павінна была кіраўніцтва быць разам з людзьмі на плошчы. Першае. А не седзець дзесьці ў штабах. Па-другое, яны павінны былі ўжо ў момент перад выбарамі не проста вузкую сацыяльную групу свой сярэдні клас распаўсюджваць, а пашыраць гэтую групу. Бальшавікі, да прыкладу, пашыралі за кошт сялянства. Імкнуліся гэта рабіць. І першае, што рабіў Ленін, гэта пераасэнсоўваў свае палітычныя метады марксаўскія да расійскай рэчаіснасці. А яны да беларускай рэчаіснасці нічога не пераасэнсавалі. Яны ўзялі вось гэтыя мадэлі каляровай рэвалюцыі, абнавілі, у сэнсе, што і зрабілі расцярушаны такой, дадалі, немножко прыперчылі булінгам, і вырашылі, што нацярушыць насельніцтва і сілавікоў адзін на другіх будзе вынікам. Атрымалася не. Так, частка радыкалаў кактэлі Молатава узяла. Але гэтая частка радыкалаў выбегала з падваротняў, кідала гэты коктейль Молотова і збегала ад страху. Я просто понять не могу. Вы сейчас обвиняете буржуа в том, что они как следует не взялись за оружие и вели себя не как настоящий правильный противник, не развернули здесь в Минске боевые действия, не начали войну и не победили Александра Григорьевича в прямом боевом столкновении. Да, это с одной стороны, вы сейчас об этом говорите. Во-вторых, а потом вы говорите, потом уже вы их обвиняете в том, что они применяли какое-то насилие в отношении силовиков. Так они применили насилие или не применили насилие? Глядзіце, тут две позиции. Первая позиция. Калі нам буржуа, пратэстоўцы кажа, што мірная акцыя, я ім кажу не. Але калі вы хочаце весці барацьбу, калі вы хочаце пратэстоўцы весці барацьбу, вы не павінны хліпікамі да, беріце, ідзіце зброю. Я нікого не заклікаю, просто кажу, што ідзіце, дэманструйце, ідзіце, ахвяруйце сабой, але яны на гэта не ідуць. И это, в общем, плохо.
Гэта дэманстрацыя іх таго, што ім патрэбна тады апетыты зменшыць. А правильно я понимаю, в общем, Александр Григорьевич обладает правом на власть только потому, в финальном, финальное основание, это фундамент его власти в том, что он готов за нее умереть. Гэта адзін з фактараў. Але гэта не паноўны, не адзінасны фактар. Ёсць яшчэ шмат іншых. Першае, што ўсё ж такі, як бы хто не круціў, большасць, сацыяльная аснова Лукашэнкі – гэта большасць беларусаў. Па-другое, вось гэта сацыяльная справядлівасць, дзе дзяржава размяркоўвае прадукт і нацыянальны суверэнітэт увасабляюцца менавіта Лукашэнкам. Тыя грамадзяне, тыя пратэстоўцы, і калі мы паглядзім іх канцэпцыю, праграму, як Ярослаў Романчук казаў, на лукашэнкаўскую большасць, ён як на іх казаў, вельмі проста, гэта гультаі, якія не могуць жыць у рынкавых умовах. І тым самым Ярослаў Романчук і тая праграма, якую там пратэстоўцы, не пратэстоўцы, это аб'яднаны штаб прадэманстравалі, это праграма ліберальных буржуазных рэформаў, шокавая тэрапіі, якая супярэчыць беларускай нацыянальнай ідэі. І тут мы вяртаемся да беларускай нацыянальнай ідэі. Першае, ўсё ж такі, калі мы кажам пра тое, што каб захавалася незалежная, суверэнная Беларусь, нам неабходна дыктатура с Александром Григорьевичем на чале, але тут узнікае пытанне першае, а пры дыктатуры навошта нам нейкая нацыянальная ідэя? Ідэалогія, да, а беларуская нацыянальная ідэя. А чаму мы павінны супрацьпастаўляць ідэалогію і беларускую нацыянальную ідэю? Увогуле, калі уводзілася катэгорыя ідэалогія ў пачатку 19 стагоддзя, калі мне не памыляе памяць, гэта Дестюд де Трасі быў, гэта якраз навука аб ідэях. Ён так гэта акрэсліў. Я бы гэта не супярэчыў. Просто мы, калі будзем супярэчыць, тут займацца катэгарыяльнай эквілібрыстыкай. Дзеля чаго нам патрэбна нацыянальная ідэя? Вось гэта самы галоўны крок, які павінен натхняць насельніцтва. Натхняць на тое, каб яны здзяйснялі, мабілізаваліся, беларускую мару, каб здзяйснялі. І самая галоўная праблема, калі Лукашенко кажа, што ён не змог аформіць, пры ім не змагла аформіцца гэта нацыянальная ідэя, якая б натхняла б вось менавіта мабілізацыйна насельніцтва. А у вас яна ёсць? Якая б мабілізацыйна натхняла насельніцтва захоўваць дыктатуру Лукашенка? Чым адрозніваецца ідэалогія, тут уже ідэя, да? Тым, што ідэя, яна мае паліттэхналагічны падтэкст мабілізацыйны. Это не проста набор тэкстуальны, сэнсавы. Гэта і вось гэта якаснае увасабленне. Я зараз, калі б у мяне была б такая ідэя, напэўна б, мы б тут не сядзелі б за адным сталом. Але я для сябе, як мінімум, акрэсліў гэтую ідэю. Персанальны Лукашенко павінен стаць для нас калектыўным Лукашэнкам. Это як галіст і Деголь, як піраністы сучаснай Аргентыне і Перон, як мааісты у Кітаі і Мао Цзэдун. Лукашенко – это бацька-заснавальнік сучаснай беларускай незалежнай канкрэтна нацыі. І ён прапісаў тую архітэктуру беларускай дзяржаўнасці, якую мы маем. Падабаецца на каму, не падабаецца, але яна ёсць, яна прадэманстравала сваю жыццяздольнасць і больш за тое нават канкурэнтназдольнасць. Шмат у чым. На Захадзе шмат хто натхняецца этой ідэяй, і дзіўна, што і не проста якія-небудзь простыя людзі, а інтэлектуалы натхняюцца, што Лукашенко дэманструе альтэрнатыўны ад мейнстрімавага шлях развіцця. Вось. І я вось думаю, што менавіта асэнсаванне лукашызму як рэальнасць. А лукашызм существует? Я думаю, што ён існуе як практыка, але яго няма як тэорыя.
Окей, а на что это похоже? Што менавіта? Ну, лукашизм. Это как маоизм, Ведаеце, я б яго акрэсліў чучхе, может. в прынцыпе той же галізм, тую канстытуцыю 96-го года, якую мы бачым сёння, гэта канстытуцыя шмат чаго была спісана і праз натхненне Лукашенка тым же Деголем ягонай галійскай канстытуцыі. Гэта можа быць, як зараз у Кітаі называюць гэта сідзіпінізм, вось гэта супольнасць, это грамадства супольнага лёсу. Гэта можа быць. Можа быць, у Швецыі мы памятаем, быў такі прэм'ер-міністр Улаф Пальме, вось гэты пальмізм, цэлы рух існуе ў сацыял-дэмакратыі шведскай. Я думаю, што гэта дзесьці тут. І вось мы можам тут намацваць, прычым мы можам намацваць як умоўна стары запавет да лукашысцкі, прадвеснікаў Багушевіча, Луцкевіча, Прытыцкага, Машэрава, так і сам вось гэты апагей. Лукашызм як стыль, лукашызм як сутнасць і сэнс. И все это такой лукашизм, как такой вариант социализма, правильно я понимаю? Сацыялізм з беларускай спецыфікай, я бы яго так назваў. Боже мой, мы так дойдем до того, что и Кастусь Каліноўскі быў лукашыстам. А шмат у чым так. Дзякуй. Ўсё ж таки канчатковы, я так разумею, што канчатковая нацыянальная ідэя ад Петра Пятроўска гэта ад асобнага Лукашэнкі да Лукашэнкі Калектыўнага, усебеларускага. Лукашизм с человеческим лицом. Ладно. С человеческим. Я не буду выказывать свое персональное ставленне да прапанаванай нацыянальнай ідэі. Просто скажу, что национальная вот такая идея от Петра Пятроўскага. Дякую вялікі і за яе. От Сымбальбай, Еврорадио и программы «Идея X». Хотелось бы, каб все ж таки нават у такой национальной идеи было человеческое лицо. Было беларускамоўнае и беларуска-свядомае человеческий твар. Максим Гарунов, Зміцер Лукашук, Петр Пятроўскі.